Але з'яўлялася думка штосьці кшталту канец выпуска вставляць некаторым уже момант з нашай прадмовы пачатковай. Ну, ты пачысціць часцей, щоб зусім лішнього там не было. Неўдалыя жарты. Ну, на кшталт. Я думаю, що яку тему про VR закинуть. Якую? Таксама не адбываецца. Не ведаю. Меня навіны асабліва про VR не пабачу ў гэтым годзе пакуль. Гэтым дзецям Святы Нікалай прынёс VR ад PlayStation. Я так уражанні трохі падзяліцца. Ну, тады можна, я ж сам VR-аматар, так бы мовіць. Гэта у меня, я паспрабаваў другія акуляры свайго жыцця. Першыя былі гэтыя картонныя з гіпа. Ну, окей. Я, дарэчы, такія так і не паспрабаваў, але хутчэй за ўсё я магу уявіць, які там экспірыенс. Ніякі. Ну, ведаеш, как бы для першых экспірыенса было норм. Там можна было глядзець YouTube, там была гэтая гульня пра дыназаўраў, і как бы, каб зразумець, што гэта такое, ну, норм, я лічу. І вось зараз з'явіўся у нас вось PlayStation VR, і гэта такі ўжо паўнавартасныя, дзе можна гуляць у гульні. Вось. І самае цікавае, што когда пачынаеш першы раз, то яно пачынае ванітаваць трохі ад іх гульняў. Motion sickness. Ну, motion sickness вядомы момант. Напэўна, было. Да, здаецца, было, але даволі хутка прайшло. Зараз можа праявіцца ў нейкіх вельмі незвычайных сцэнах, дзе трэба там, не ведаю, верх тармашкамі, ці нейкія падзенні, ты бачыш, што ты падаеш, ну, на экране, але не адчуваеш гэта, это таксама выклікае нейкія дзіўныя пачуцці. Ну так, вестыбулярка трохі шаліць. І это, дарэчы, пры тым, што я лічу, што мне даволі слабы вестыбулярны апарат, мне заўсёды не падабаліся розныя гэтыя круцительныя атракцыёны, тыпу цэнтрыфуг там і гэтак далей. Вось, яны вельмі мне не падабаліся і ну, не тое, каб меня ванітавала, прямо ванітавала, але непрыемныя пачуцці мне ўзнікалі, таму я заўсёды абыходзіў бокам. Ну, слухай, вось ты ж гуляў той же Half-Life Алекс, так? Ну, вось і там быў момант, дзе нейкія наркаманскія пакоі пачынаюцца. Не буквально, конечно, але дзе там крыху перагорнуты вверх нагамі дом. Мне здаецца, это прям на стрыме было заўважна, што я штосьці каментаваў, што тыпу непрыемныя пачуцці адчуваю. Ну, вось я паспрабаваў гульня з жахамі, Village, як она? Resident Evil Village, так. Ну так, трохі жахліва. Але я так, хадзіць прызвычаюся, не занадта вестыбулярка страдае. Пагуляў у Gran Turismo, там, здаецца, мне трохі замінае мой досвед аўтамабіліста. Калі ты разумееш, што ты зараз там паскараешся, да, і патрэбна неяк ужимаць у сядзенне. А тут немає ніякіх адчуванняў. Я понял. Ну, слухай, у меня, дарэчы, ёсць адзін знаёмы. Ён з квестом на ПК гуляе в Assetto Corsa, ці як он называется, это гоночный симулятор. Ён купіў сабе спецыяльна руль, і, по-моему, недавно яшчэ нават і праапгрэдзіў яго. І, ён захапляецца просто рознымі гонкамі і так далей. І таму, у сэнсе, ужывую. Вось, і таму ён прям вось пад выхад новай частцы, которая вось дзесьці на днях ці выйшла, ці выйдзе, ён спецыяльна праапгрэдзіў крыху сабе жалеза, каб гуляць менавіта ў гэта. Ён адзінае, што мне сказаў, што не заўсёды прям у VR гуляе, але з рулём заўсёды. Ну, я таксама вось у Gran Turismo з рулём, і вось зараз з VR спрабую. І, канешне, гэта цікава, калі ты разумееш габарыты аўтамабіля, і ты ў VR больш разумееш хуткасць. Бо ёсць праблема на тэлевізоры, калі гуляеш, то ты бакавым глядам не бачыш хуткасці гэтай, не разумееш, а ў VR з гэтым лепш. Ну, у меня вось досведу менавіта гоначак няма, я не, хіба што спрабаваў Pacific Drive запусціць у VR, было прышпільна. Вось, але з пункту гледжання... Там, дзе Рудзі праходзіў. Сталкер на колах, который. Вось. І, агулам, ведаеш, мне цікава было паспрабаваць штосьці такое гоначнае з рулём і VR, але пакупаць руль, который потым будзе пыліцца, хутчэй за ўсё, прям, гарантыю не даю, але хутчэй за ўсё будзе пыліцца, я не настроены. Гэта няма добрых стрымераў з рулём у нас у асяроддзі. Я вось калісь пачынаў глядзець стрымы адні на рускай і захапіўся і такі, вау, трэба купіць руль. І задавальненне ёсць. Мне какой-то в дзяцінстве падганялі лагітэкаўскі, я помню, Need for Speed запускаўся, дела. Але таксама не той, каб я шмат з ім гуляўся.
Ну, ў дзяцінстве былі не тыжылі, там былі танныя, без фідбэкаў, а зараз же руль ты такі... Не, мы прям вібрировал. Вядома, ён быў больш таны пластык і так далей. Ну, Logitech, тым не менш, типу, уяві, это які год? 2000-ні, 10, можа, крыху, напэўна, пазней. Вось. І, типу, это был дакладна не таны руль, не самы таны, як мінімум. У него таксама была вібрацыя нейкая, ён там на ліпучках, конечно, да стола мацаваўся і кепска гэта рабіў. Вось, то есть 10 яны эканомілі, это бачна, але пры гэтым, ну, некаторыя пачуцці ён даваў, але ўсё роўно мне это запомнилось, напэўна, хоць і нават педалі былі. Вось. Запомнилось мне як такі, ну, цікавы, незвычайны досвед, які не зусім зразумел, навошта трымаць дома. Типу, лепей кудысьці, не ведаю, умоўна, як раней там камп'ютэрныя клубы или там аўтаматы былі, вось там такія штукі паспрабаваць. Дарэчы, вяртаючыся да тэмы нейкіх аўтаматаў, быў неяк у музеі, дзе вось так стаялі такія ўсе эти аўтаматы, і можна было прям паспрабаваць, у тым ліку за стрыном паганяць. І, ну, ведаеш, таксама цікавы досвед, які, ну, мне дакладна вядома, я, напэўна, не вельмі хацеў сабе прям дадому, бо, ну, разумееш, што это першы раз, вау, і гасцям паказаць, да і ўсё, напэўна. Музей, мы таксама хадзілі ў Кракове, у нас ёсць музей, як это, рэтра-аўтаматаў, или як іх называюць, і там... Што мне цікава было, я такі падумаў, зараз вось гуляюць усе людзі альбо на камп'ютары, то есть клава мыш, альбо на прыставках, там усіх геймпад аднолькавы амаль. А туды заходзіш, і там у кожнай гульні сваё кіраванне. Дзесьці руль, дзесьці там джойстик, дзесьці геймпад, дзесьці какие-то кнопкі, барабаны, і кожная гульня па-рознаму адчуваецца. Гэта цікава. Было, да. Ну, насамрэч, што, было ж і розныя гітар-хіро на камп'ютары, які ты таксама мог падлучаць спецыяльныя кантролеры толькі задызайненыя пад гэтую гульню. Як гітару, там, ці ты ж бубны, барабаны. Гітар-хіро я гуляў на клавіатуры. Я таксама. Было кайфова. Дарэчы, да, мне таксама падабалася. У меня нават, калі не памыляюся, Guitar Hero World Tour стаіць зараз прям на маім гульнявым ПК, але у меня зараз клавіатура, которая не дазволіць пагуляць нормально. На спліце не пагуляеш. Ну так. Зато, по ідеі, на спліце можна нормально барабаном заэмулировать. Але недоўга. Вось, і зноўку, дарэчы, было пацешна, калі мы там адзначалі нейкі дзень народзінаў в кампаніі, сабрацца ў пакойчыкі, але такі, як антикафе, не ведаю, як назваць, дзе была кансолька, дзе была вось гэты інструменты Guitar Hero, і в чатырох просто взять і залабаць бэндам гульню. Это было пацешна, а дома такое мець навошта. Слухай, здаецца, мы трохі наблізіліся да адной тэмы, таму прапаную афіцыйна пачаць гэты выпуск. Ну, давай спачатку павітаемся. Усіх вітаем, мы трохі тут разагрэліся. Гэта, здаецца, выпуск 3, але нумерны халеры ведае які. Пад нумарам 2, але 3, да. Гэта першы выпуск у нашым годзе, 25-м. Таму ўсіх з Новым годам. І калядамі, і старым Новым годам, і Раством, шмат свят. Так. Вось, слухай, давай пачнем пра актуалачку, пра Nintendo Switch 2. Давай. Калі мы уже пра ігры пачалі, пра гульні. Зараз хвіліночку я адкрою ютубчик, там показалі, яшчэ раз нагадаю сабе. Там показалі не шмат усяго, але калі я паглядзеў, то розныя навіны, там шмат пішуць, што показалі амаль тое, што пра што казалі гэтыя слухи усялякія, плёткі. То есть Nintendo Switch, ён падобны на першы Switch, ён трохі большы экран і, галоўнае, большыя джойконы. Але ўсё яшчэ такія ж рамкі, ё-маё. Ну, мне прям бомбануло. Слухай, яны яшчэ зробяць OLED-версію. Усё будзе добра. Ну, типу, яны паказваюць дзесьці пад канец ролика, по-моему, да, геймплей, я бачна, што, типу, экран, ну, тупо, карацей, з агромністымі рамкамі, зноў. Ну, слухай, табе сильно замінае? Не? Але я ведаю людзей, якім это перашкаджае. Калі я гляджу на нейкі там девайс, да, нейкую прыладу, то рамкі ўзнікаюць, бо я гляджу на контент, першую чаргу на экране, які ёсць. Рамкі гэта можа такое першае ўражанне, да, вось калі здалека глядзіш. Мне здаецца, на маленькіх экранах яно больш заўважна, вось гэтай рамкі. Вось і ўсё проста. Ну, яно быццам бы прыемна, калі рамкі малыя, але не крытычна. Ну, да.
Мне больш падабаецца, яны зрабілі лепшую падстаўку ззаді. Во-перше, Nintendo Switch поставить, ну, складано. Ну, там або што, ну, але ж яны в OLED уже пофіксили, в принципе, подставку. А нагадай, что там было? Да, ну, такая рамка так само, в принципе. Она не такая навариста. Як у другого? Да, як у другого, але ну, не настільки, типу, різних позицій вона має там і так далі. Просто, типу, откидна рамка, умовно, дві позиції, коли не помиляюся. А тут які шарніри додали ще додаткові. Цікаво. Ну, найбольш цікаво, мені здається, гэта джойконы. Што з імі будзе? Ну, яны сталі, походу, магнітнымі. І такое адчуванне, што яны раздзелі USB-коннектор звычайны. USB Type-A. Ну, я не ведаю, можа, это в маштабе кепска можна зразумець, но такое адчуванне, што нереально USB Type-A раздзелі і такім чынам сканекцілі джойконы. Ну, нейкі там порт будзе. І я бачу таксама водгукі, што людзі скажуцца, што магчыма будзе ламацца. Да, выглядае не крышечку ненадзейна. У сэнсе, это ж магнітныя джойконы. І магнітныя джойконы, ну, ладно, давай так. Просто розныя магнітныя такія штукі, яны звычайна лепей адсоединяюцца умоўна на разлом. Не калі ты непасрэдна адцягваеш, типа, ў розныя бакі на кірунку, типа, дзеяння гэтых магнітаў. А калі ты именно надламваеш его, тады яны вельмі лёгка адсоединяюцца. І вось пры умове наяўнасці гэтага канектара, які тарчыць просто вось так, выглядае крыху дзіўнавата, крыпова, стрёмна. Згодны, што рашэнне выглядае дзіўна, трэба, конечно, спрабаваць. Ёсць таксама думка, што гэты канектар забяспечыць добрае падлучэнне джойкона да кансолі, бо зараз у меня есть такая праблема, што адзін з джойконаў добра не сілкуецца ад Nintendo, і гэтага праблема. Ага. Насамрэч разумею твою праблему, у мяне з Nintendo Switch прыблізна такая же фігня. Яны уже там нормально не трымаюцца, типу, не абавязкова націскаць кнопку, каб ён вылецеў. Вось, у меня ўвогуле з канекшенам крыху праблема ёсць, я не ведаю, это можа быць менавіта джойкона залежыць. Я так і не памяняў, ужо апошні раз не мяняў. Але, типу, ён быццам вставлены в порт, але часто даволі такі Nintendo яго не бачыць. Я не ведаю, там, на самой справе это вельмі дзіўна. Перезапуск Nintendo часам дапамагае, часам падуць в джойкон дапамагае, і, типу, все нормально некаторы час. Што самае цікавае, часам вось ты гуляеш, нормально ўсё, потым вводзіш Nintendo в чакаючы рэжым, і літаральна праз секунду выводзіш назад, ужо ўсё, ужо зноў пачынаецца гэта вось фігня. Карацей кажучы, нешта такое дзіўнае можа адбывацца. Але ж усё адно гэта не галоўная праблема джойкона. Дрифт. Дрифт. Токійскі, спадзяюся. Nintendo Drift. Nintendo Drift. На самой справе дрифт існуе в розных геймпадах. Я его лавіў в іншых таксама, але у Switcha это сапраўды даволі моцная праблема, ён вельмі хутка это робіць. Пачынае дрыфтаваць. Ну там абмежаваныя памеры, таму трэба дакладнасць добрая і складана зрабіць, канешне, добрыя стікі. На PlayStation у мяне таксама з'явіўся пакуль што невялікі дрыфт на адным геймпадзе, і будзем глядзець, што адбудзецца на Switch другі, і ці хутка зробяць усё, што трэба кітайцы. Ну да, будем паглядзець. На самой справе по поводу дрифта яшчэ могу сказаць, што у меня за ўвесь тэрмін жыцця Nintendo Switch я яму першы час даволі актыўна карыстаўся, і я, мне здаецца, ўжо 5 пар джойконаў паспеў замяніць. Это, напэўна, гучыць страшна, але з іншага боку это 3 плюс 5, там амаль 8 гадоў прайшло у меня з самого пачатку. І больш за тое, это была моя адзіная гульнявая платформа пэўны час. Гады 3, по-моему. Ты джойконы за дрифта мяняў? У першую чаргу, да. Бо я мяняў толькі стікі. На Алиэкспрессе заказваеш, там по $2 за стік. Ну это ведаеш, у меня тады паяльніка таксама не было і гэтак далей. Так там не трэба паяльнік, там отвертка одна. Ну, дарэчы, отверткі у меня такой таксама не было. Она такая треугольная, по-моему, калі мне памяць не мяне. І отверткі можна замовіць там на Алиэкспрессе. Ну, можна, але тады на той момант мне не хацелось гэтым займацца. Зараз мне было гэта цікава, вядома. Ну, вось, калі на Switch 2 таксама будуць дрифт, і калі будзе магчымасць купіць на Алиэкспрессе гэтыя стікі по $1, по $2, то праблема не такая ўжо вялікая будзе насамрэч. Ладно, давай абмяркуем слона ў комнаце, у пакоі. Якога яшчэ? Памеры! Ну што ты скажаш пра памеры? Яны агромістыя. За вялікі или за маленькі? Яны агромістыя. Мне Switch падабаецца тым, што ён быў маленькі.
асноўны. Мгм. А гэты прям моцна павялічыўся. Ён уже, ну, можа да Steam Deck якога дацягне, не? Ці мне здаецца? Ну, трохі меншы за Steam Deck. Я глядзеў малюнкі. Ну, там... але пры гэтым усё такі ж плоскі. Ну так, слухай, першы Switch, яго было ну, нормально браць з сабой кудысьці. Ён ідэальнага форм-фактора, сур'ёзна табе кажу. Ну, тыпу, я калі ўжо ў меня з'явіўся Steam Deck, я это вось дакладна зразумеў. Switch — ідэальны форм-фактор. Слухай, быў жа ёсць Switch Lite, які паменш. І можна зіраць, да сих пор людзі пакупаюць Nintendo 3DS усялякія. Я хочу сабе. Меншыя. Я хочу вот, сабе 3DS. І ты хочаш. Мне здаецца, што магчыма Nintendo зробіць яшчэ нешта акрамя Switch 2. Ага, праз полтора гады я ўжо в Twitter бахемкі адпісваў. Магчыма, і полтора. Але ж, ну, 3DS яны зачынілі сервера. Магчыма, ну, так. Гэта рыхтуецца глеба да іншай прыстаўкі. Слухай, яны зачынілі сервера, потому што ўжо ўсё. Ну, яны амаль не прадаюць гэты 3DS-кі так. Новыя. Ну, больш за то, яны, по-моему, і вытворчасць іх закрылі. Это вельмі дзіўная гісторыя на самой справе, бо адразу як выйшаў Switch, літаральна, мне здаецца, праз паўгады яны выпусцілі New Nintendo 2DS. Это першая 2DS, это по факце платформа 3DS, але без магчымасці в 3D. І першая 2DS была такая кирпичом, так бы мовіць, не раскладушка, як 3DS-кі. Вось. А New Nintendo 2DS, яна была, типу, вельмі сучасная, яна выходзіла ў 2017 годзе, і амаль адразу яна стала, типу, out of life, ці што, я не могу зразумець. Ну, типу, ее перестали рабіць. У меня, до речі, і была 2DS-ка такая. І я вельмі знаёмы добра з платформай. Я могу сказаць, што это вельмі крутая платформа. Я хацеў бы сабе 3DS-ку, ну, і пагуляцца, і ў калекцыю, і так далей. Ну, вот цікава паглядзець на нейкую статыстыку по гэтым прыстаўкам. Як прадавались... Ну, Switch — гэта топ-1. Не толькі Nintendo, але по всім прыстаўкам, здаецца. Лайт, магчыма, не такі паспяховы быў, але мне здаецца, гэта з-за таго, што людзі баяцца, што будуць дрыфтаваць стікі і ўжо нічога не зробіш. Ну, як нічога. Ты ўсё яшчэ можаш падлучыць джойкон, але это кастыль, канешне. Ну, давай, это такое сабе. Гэта ж всё-таки прыстаўка каб насіць. А вось гэтыя 3DS, 2DS, яны былі паспяховыя, здаецца, у Японіі. І людзі да сіх хацяць нешта такое маленькае, як з сабой насіць. Увогуле, я спадзяюся, што нехто зробіць нешта такое, працяг такой платформы маленькай, карманнай, как у кішэню закінуў і панёс. Бо вось другі Switch, ён, ну, заплечнік ужо складаней будзе закінуць. Ну так. Не, ён усё яшчэ, канешне, тонкі, типу, зноўку Steam Deck яшчэ і толшчынёй вельмі шмат месца займае з яго афіцыйным чехлом. Што, напэўна, ўсё ж такі зробіць яму выгаду перад тым же Steam Deck'ам, але ўсё роўна, типу, ён... Это як і плюс, так і мінус. Ён застаецца плоскім пры, напэўна, умоўна, дыяганалі такой, па плошчы ён зраўняецца са Steam Deck'ам, ці плюс-мінус будзе. Ён усё яшчэ будзе незручны у сэнсе эрганомікі, бо ён плоскі. Карацей, у меня такі вось вельмі супрацьрэчлівыя думкі на гэтую тэму, але ўсё роўна хачу паглядзець ужо ўжывую, прям памацаць і так далей. Steam Deck — гэта ж увогуле не партатыўная кансоль. Гэта такая домашняя кансоль. Як высветлілася, да, это вось больш правільнае Nintendo Switch гэта пазіцыянуецца як гібридная кансоль. То есть можна і дома, можна і з сабой насіць. Вяртаючыся да тэмы 3DS, у меня, дарэчы, вельмі ёсць гэты ностальгічны момант пра раскладушкі. Мне падабаецца ідэя 3DS-кі, што яна ў выглядзе раскладушкі. Мне падабаюцца новыя Razer'ы і Samsung'і, якія тэлефоны раскладушкі. У якасці ідэі, але, ну, буду шчырым, я памацаў Samsung раскладушку, это ўсё яшчэ ужасна. Z Flip, здаецца, нешта такое? Да, вось гэты. Менавіта фліп. То бок я не хачу сабе тэлефон, які раскладваецца в раскладушку, я хачу вось як тады тэлефон, які закрываецца. Что я сказал? Я не хочу сабе телефон, які раскладывается в планшет. Вось гэта имел на увазе. У планшет? Ну, вось гэтыя фолды, Pixel Fold есть, у Huawei Fold есть, и у Samsung Fold есть. Вось гэтыя фолды мяне вообще не цікавяць. Сур'ёзна, ну, типу, я лепей сабе асобны планшет возьму. А вось телефоны, які типу складваюцца, вось чамусьці мне прям хочацца, каб яны выстрелілі калісьці і былі больш давершанымі, дасканалымі. Здаецца, сёння ў TikTok бачыў рекламу такога Samsung. Да, в любой медиаэксперт зайди, яны там стаять на этом, прям на выставке. Яны такие довольно-таки тлустые у складзеным стане. Ну, да. Так, не хапае вось для телефона никакой разнастайнасці.
Ну, я насамрэч і 3DS-ка, я лічу, это геніальна зрабіць, было раскладушкай, типу, тут на часовыя экраны абарону дадаеш ім, напрыклад. Вядома, што это ўсё яшчэ пластикавая цацка, і лепей бы яе в чехол пакласці які-небудзь. Але ўсё роўна, ты хаця б просто так ключамі не падрапаецца экраны. Вось я калісь прачытаў, што 3DS зручны, вось калі ў метро заходзіш, ты дастаў з кішэні і гуляеш. А калі тебе Nintendo Switch, тебе трэба месца, тебе трэба заплечнік, каб усё цягаць. Ну, усё так, зноўку, як чалавек, у якога была 2DS-ка, якая памер, в прынцыпе, плюс-мінус там з 3DS-ку, яна рэальна вельмі добра залазіць в, давай так, мужскі карман, мужчынскі. Не буду сцвярджаць за дзяўчыны, калі ў дзяўчынак звычайна торбачкі это ёсць, які можна даволі хутка залезці. А Switch толькі ў заплечнік, ты его в кішэню не пакладзеш. Ну што, як выснова? Nintendo Switch другі будзе паспяховы? Ну, вядома будзе. Блін, зваротная сумяшчальнасць з первым свічом. Ты покупаеш, нават калі ў тебе не было свіча насамрэч, ты покупаеш другі свіч, у цябе ўжо ёсць вялікая бібліятэка гульняў, вельмі добрых гульняў, і што яшчэ будзе наперадзе. Цікава паглядзець яшчэ на штосьці ўжо такое больш дэталёвае, тэхнічныя характарыстыкі, ты щось такое, пакуль чакаем. Ну, самае галоўнае, гэта якая будзе лінейка гульня. Ўсё-такі Nintendo Switch другі павінен з'яўляцца з новымі гульнямі. Гульні часцей за ўсё ў Nintendo гэта ўсё ж такі хіты, што не кажы, што Зельда, што Марыё, што заўгодна, яны вельмі дасканалыя. Яны ўмеюць рабіць гульні, і насамрэч яны вельмі трапляюць у мяне, просто таму, што я якраз такі лічу, што гульні это пра геймплей, а не пра графен, ці сучасныя ў некаторыя гульні класіфіцую як інтэрактыўнае кіно, бо, ну, тыпу, гэта не гуляюць, гэта глядзяць і часам, тыпу, уплываюць на сюжэт з леганца, так бы мовіць, зусім крышачку. Вось. А геймплей, ну, тыпу, у мяне 300 гадзін ужо ў факторыі, бо гэта геймплей. Бо гэта ў першую чаргу геймплей. І это, ну, найбольшая колькасць гадзін у маёй бібліятэцы, калі я не памыляюся. Вось, таму і Nintendo насамрэч мяне вельмі трапляе сваімі гульнямі. Вельмі пра мяне, мне не так важны графон, мне важны геймплей. Тое, як гэта адчуваецца. Кіраванне лінкам в Зельдзе, здавалася бы, звычайна, тыпу, ад трэцяй асобы гульня, ну, якую ты гуляеш на геймпадзе. Але вось гэтыя нават нюансікі з гіраскопам ужо, тыпу, дае нейкі новы экспірыенс. І это не проста гімік нейкі, там гэта патрэбна, там некаторыя шрайны праходзяцца менавіта гэтым. Таму, карацей, вось Nintendo мяне проста трапляе сваімі гульнямі, гэта факт. Слухай, гэта цікавае пытанне насамрэч, якое мы, здаецца, прапусцілі, гэта якія будуць навінкі ў кіраванні. Бо, здаецца, у Nintendo кожная кансоль прыносіла нешта сваё. Ну, чаму? Switch вось дадаў іконы, і там былі гіраскопы усялякі, той же HD Rumble, які быў вельмі круты. І, здаецца, у другога свіча нейкія сэнсары заўважылі, якія падобны на сэнсары ў мышкі. Так што, магчыма, будуць новыя механікі. Я, потому што бачыў ролікі, не змог зрабіць ніякіх высноваў на тэму, што які новы экспірыенс спрабуе нам даць новы Switch, бо я не бачу нічога асаблівага, ну, кардынальна змянёнага ў Joy-Con. Ну там схавана ўсё. Больш зато яны выпілілі ікапорт, ці што там, інфракрасны датчык? Не. Не? Я сёння глядзеў ёсць, сапраўды ёсць. Там іх 2 цяпер. А, 2? І на левым, і на правым. А дзе? Знізу. Знізу як быў? Ну, шасці ёсць нейкая, тыпу. Просто вось крыстальнік твиттера, мятный красик, писал неяк, что походу выпилили. Ну, ладно. Ну, будем поглядеть, так что все еще рендеры. Будем чекать, что это картбокс, или как там зовется их? Конструктор с картону. Картборд. Нет, картборд это VR. У Nintendo был свой, да. Nintendo. Это кит. Оголі, будем чекать неких новых инноваций Nintendo. Там же были вось конструкторы з картону, вельмі цікавыя насамрэч. Там былі Mario Kart з сапраўднымі аўтамабількамі. Я так зразумеў, это стартавая гульня Mario Kart новай версіі, 9. Типа это максімальна рэкламуюць. А з таго, што я чуў, што магчыма там будзе 24 гульцы цяпер у гонкі.
Матка боска. Ну гэта да, гэта Ну за што? Destroy. Я і так заўсёды 12-м прыходзіў, цяпер буду прыходзіць 24-м. Ну прагрэс будзе, так? Это адмоўны прагрэс, негатыўны. Ну што, будзем чакаць у гэтым годзе і хутка будзе паўнавартасны анонс, здаецца. Праз некалькі месяцаў, магчыма. Чакаем. Ну што, давай працягнем па жалезу. Вельмі цікавая навіна. У цябе з'явіўся новы ноутбук працоўны. Ну, яго мне прыслалі, да. Халява. Халява. Ну, як халява? Ну што, на халяву і воцат смачны, так? Ну, это ж інструмент на гэты момант. Ну як табе? Агонь. Я у моцным захапленні. Сапраўды, зноўку гэты лэптоп спакойна цягне фактуру. Господи, ты бог мой. А ты думаешь, чаму я апошнім часам усё часцей там заліпаю, калі людзі падпісаны на мяне ў Steam, яны бачаць. Для працы. Толькі для працы, толькі, выключна для працы. У меня там нават дыск стаіць на 256 гигабайт, таму ой, толькі для працы. Ну слухай, ну давай параўнаем его з іншымі ноутбукамі, магчыма. Ну, шмат экспірыенс по ноутбукам, які у тебя былі? У меня был MacBook, у меня был ThinkPad T480. У меня был калісьці ў даўніну першыя ультрабукі з'яўляліся. У меня был ультрабук от Asus. І у мяне яшчэ быў адзін гульнявы ноутбук, але тыпу таксама ў даўніну, это калі я толькі в універ паступаў. Размотал бацькоў купіць. Это, походу, адзін ноутбук, які я покупаў. Ну, нават не я, а бацькі. І яшчэ адзін які нетбукі называліся, да, адзін вось гэты я сам уласна купіў. Вось. Усё астатняе у мяне было па працы. І, тыпу, фреймворк мяне ўразіў найбольш проста. То есть гэта найлепшае з таго, што ты мацаў рукамі. Ну, слухай, я хіба што магу адзначыць, што ThinkPad мне таксама даволі падабаўся, але ён ужо просто даволі такі несучасны. Этот модель T480, зараз такіх няма, яны, я так разумею, зараз лінейка P14, калі я не памыляюся. T14? T14, окей. T14S больш тонкія, а далей ідуць карбоны. Вось, і насамрэч, калі перад тым, як я ўвогуле папрасіў працадаўцы Minuto Framework, я пайшоў крыху павывучаць рынок і заўважыў, што умоўна аналагічны карбон каштуе просто в 1,5 разы даражэй. І мяне это так, тыпу, прабачце, 15 000 злотых? Што? Амаль што. І, тыпу, AMD-шная канфігурацыя фреймворка у мінімальна неабходным мне варыянце стоіць 8 з хвастом. Ну, пра што гутарка? Это ўсё яшчэ дорага, трэба адзначыць. Это ўсё яшчэ не танны ноутбук. 8 000 злотых на 4... Ну, две штуки, да, 2 штуки. Холера. Мне здаецца, для ноутбука это ўсё ж таки дороговато. Але это працоўны ноутбук, это ўжо зусім іншы. Это зусім іншы клас. Это, типа, асноўны інструмент, з якім я працую. У тебе был выбор у працадаўцы, што ўзяць, так? Так, агулам быў. То есть я MacBook, вырашыў... напэўна, ThinkPad і фреймворк, нешта такое. І HP. Можа быць яшчэ XPS дэлаўскі, дарэчы, таксама каштуе да хера. Ага. Таксама блізіцца да вось гэтых 15 000, калі не памыляюся. Ну, зноўку, я кажу пра аналагічныя канфігурацыі, хіба што у такія аналагічныя канфігурацыі звычайны SSD ставяць на тэрабайт. А меня зараз 256, бо мне больш на самой справе не трэба. Для працы мне больш не трэба. Ну, добра. Вось, што б ты адзначыў у гэтым фреймворку, што тебе ўразіла? Ну, это відавочна. З першае ўражанне я адразу ў Твиттер запосціў. Это тое, што он прыязджае разобраным. И ты его открываешь, и у тебя одразу усё... Ты одразу достал паяльник? Не, там вся фишка в тым, как раз таки, что тебе у комплекте идет отверточка фирменная, и тебе цалкам дастаткова каб его и собрать, и каб потым яшчэ перабраць нават. То бок больш глыбока залезці, чым ён разобраны. Разобраны он вельмі проста. Табе трэба вставіць SSD, табе трэба вставіць 2 планкі памяці, табе трэба это ўсё добро накрыць крышкай з клавіатурай, закруціць болтики і прымагніціць рамку. Усё. Типу, это літаральна 3 вінтика закруціць, плюс яшчэ 5. Всё, 8 вінтикаў. Вось. Але тым не менш, да, это ўражвае, бо
адразу кожны кампанент, які табе трэба кудысьці там падканекціць, кожны порт, куды ён падканекціваецца, супроваджаецца адразу QR-кодам, дзе ты можаш пайсці на дакументацыю, пачытаць канкрэтна, што рабіць. Вось. І заўжды ёсць магчымасць абнавіць проста кожны гэты кампанент. Вядома, да, ёсць невялічкі нюанс. Ты, калі будзеш там проц абнаўляць і ўвогуле асноўную частку, ты будзеш абнаўляць усю мацерынку. І ўся мацерынка, ну, напрыклад, такая же, як зараз у мяне мацерынка, каштуе, калі не памыляюся, тыпу 5000 злотых, без памяці, без нічога. Абнаўляючы мацерынку, вялік шанец, што ты мусіш абнавіць памяць, але памяць ты можаш пакупаць дзе заўгодна, ты ее можаш спакойна знайсці, ты не можаш, ну, не мусіш пакупаць менавіта фреймворка памяць. Тебе галоўнае, каб яна была адпаведная. Ну, карацей, філасофія ПК у выглядзе лэптопа. Слухай, я вось таксама калісь себе пакупаў стацыянарны комп і не пакупаў ноутбук, таму што думаў, вось стацыянарны купіў, і яго можна абгледзець, калі хочаш. Але ў мяне атрымліваецца так, што я карыстаюся камп'ютарам шмат часу, і калі трэба абгледзець, я змяняю яго на іншы проста і ўсё. Не застаецца такой магчымасці нейкую частку памяняць. Ну, чорт ведае, я насамрэч, можа, калісьці я абнаўлю відэакартку ў сваім кампе настольным, бо, тыпу, проц у меня даволі моцны. Ну, так здараецца, ты абнаўляеш відэакартку, начинаюцца там прасадкі FPS і-за працэсара, і-за памяці, трэба абмяняць штосьці іншае, а там уже і мацерынка, і там, ўсё ідзе адзін за адным. Можа, корпус застанецца толькі і ўсё. Ну, агулам, да, напэўна, есть такая праблема, але у меня просто прям моцна на выраст. У меня этот Ryzen 9, H9, который с 16 ядрами. Ну, гучыць цікава. Вось. Мы нават са спадром Лепусам мне неяк паніжалі частоту гэтага працэсара, бо ён, ну, тыпу, перагрываўся і тротліў мне відэакартку і сам тротліў. А тыпу, панізіўшы крыху частоту, ці там я не ведаю, профілі неяк падцінюўшы, ён мне дапамагаў з гэтым, бо я зусім не жалезачнік. Не, як это правильно сказаць. Карацей, ён мне крыху дапамагаў, як гэта зрабіць, і тыпу, ведаеш, мне рэальна жыццё стало лепей пасля гэтага. Ну, я сваім, у меня Ryzen 5600 калісь, здаецца, быў, що в Мінску. Калі они толькі з'явіліся, я покупаў. І, здаецца, я напругу паніжаў там трохі. Гуляўся. Ну, вось і я теж. Зніжэнне напругі падаюць і тэмпература. Ну, вось. Зараз у меня цяпер стаіць 11 вінда, і ён не паказвае гэты прыгожы графік, дзе... А вось, можна, да? Да, вось. Я бачу усе свої 32 гіперпотока у кожным асобным вакенцы. Это заўсёды вельмі пацешна было. Мне заўсёды згадваецца нейкая навіна была, каб вось на вось гэтым таск-менеджеры віндовым запускалі Doom з дапамогай менавіта нагрузкі асобных ядзер, малювалі графіку. Як табе такое? Да, там... Апошняя навіна, Doom запусцілі на PDF-файле. Да, так сам бачу. Так, слухай, зараз я адчыню гэты фреймворк у себе, паглядзець на яго. Я табе ўжо пісаў, што я про яго думаю. Ну, давай. Мне здаецца, ён вельмі падобны на макбукі. Ну, я не буду адмаўляць. Я не буду адмаўляць гэтую схожасць. Она ёсць. Толькі пры гэтым яна не такая металічная. Я вось зараз пастукаю па нему. По-моему, он не металічны. Не алюміній? По-моему, не ведаю. На тэмпературу быццам холодны, але на стук ён быццам пластикам гучыць. Я вось паспрабую вспомніць мои прэтэнзіі да макбукаў. Бо калісь у мяне быў цэлы спіс, і адно з іх гэта насамрэч матэрыял, які зроблены. Макбукі яны алюмініевыя, і ты береш яго на каледнік узімку, ён, сука, холодны. Слухай, это дакладна зараз не праблема, у сэнсе у MacBook якраз таки праблема, бо у іх там же цяпер і гэтыя працы, якія даволі самі па сабе холодныя, і некаторыя же ж мадэлі прям з пасіўным ахалоджваннем ідуць і нармальна ім усё. У фреймворка такой праблемы немає, табе хочу сказаць. Бо это звычайны x86 на AMD, а AMD любіць себе пагрэцца нормально так. Ну, ввогуле, вось матэрыял алюміній, вот, калі параўноўваць з ThinkPad'ам, калі ThinkPad такі, знаеш, мягенькі такі, бархатны, заўсёды комфортна здаецца тэмпература, калі не нагрэецца. Вось, таму я не разумею захаплення алюмінія вось гэтым матэрыялам. Ну, я табе хочу сказаць, што
ты ж мусіў трымаць MacBook калісьці ў руках, правда? Ну, у меня быў на працы, давалі. Ну, хіба тебе не з'яўляецца пачуццё, што это вось, реально... Ну, карацей, это прыемна, да, непрыемна ставіць узімку на каленкі, але ў астатнім гэта прыемна да гэтага датаркацца. Не. Не? Ну, яшчэ мне падабаліся вострыя углы на макбуках. Ну, тут глядзі, тут з якога боку глядзець, бо па перыметру яны скошаны ў фреймворка, але, грань... Ну, фреймворк я на малюнках не бачу, гэта у макбуку было там, дзе тачпад, там была такая выемка, каб адчыняць яго. Да, у фреймворка прям один в один. Вось, і там прям острыя вуглы такія. Калі ты кладзеш 2 рукі вось на клавіатуру, яны ўпіваліся мне ў ладоні. Як табе маглі ўпівацца ў ладоні выемка пад адкрыццё, которое находится просто по цэнтры? У меня великія рукі. Так яна просто по цэнтры знаходзіцца. Табе ўпівалася грань, якая знаходзіцца просто... Ой, я тут усё пінаю. Знаходзіцца просто грань лэптопа. Выемка тут не прычым. Ну вось, дакладна не памятаю, я ўжо аддаў гэты ноутбук, у мяне ўжо няма. Вось была мне такая прэтэнзія, там такі шырокая выемка, і гэтыя 2 вуглы злева і справа былі мне непрыемныя. Ну, гэта ўсё ерунда. Я ніколі не заўважаў гэта на макбуке, але магу сказаць, што быццам бы тут у фреймворку прыблізна тое ж самае, таму, пэўна, ты адчуў бы тое ж самае. Слухай, што па клавіатуры? Клавіатура? Я сам вельмі здзівіўся, але зручная. Я нагадаю, слухай, выпуск 0. Я там скардзіўся, што пасля таго, як ты збіраеш спліт клавіатуру, ты звычайнай квэрці карыстацца не можаш. А тут я сеў і магу ёй карыстацца. Яна ўсё яшчэ не такая зручная, як моя спліт, але яна не прычыняе мне прям боль. Я не ведаю, як это сказаць. Прычым што это звычайна на выгляд клавіатура, у яе няма нічога асаблівага. Магчыма, адзінае, што я заўважыў, і, па-мойму, ты сам гэта казаў, па здымках бачыў, што даволі, адносна вялікая прастора паміж самімі кнопкамі. Магчыма, у гэтым і ёсць справа. Выглядае звычайна. Стрэлачкі толькі як у макбука. Enter нармальна зрабілі, бо у макбукаў Enter, мне просто я не мог ім карыстацца. Што там за Enter? Тільки обрубок. Окей. І там же, по-моєму, свій лейаут побач з центром і бекспейсом. Не бекспейсом, бекслешем. Щось там криху інакше стоїть, чому звичайних ПКшках. І так, що ще? І екран. Який там екран у себе? Вось гэты самы новы, который 2.8К дисплей, ён матавый. Ён вельмі яскравы. Я карыстаюся ім на мінімалках, бо мне жжет вочы. Вось. І 2 прэтэнзіі ёсць. Агульныя 2 прэтэнзіі да яго. У меня конкретно, напэўна, толькі адна. Это соотношение бокоў 3:2. Это дзіўнае рашэнне. Я его не вельмі разумею. Это, напэўна, таксама закос у бок мака і, я даволі часта карыстаюся, напрыклад, калі пішу код split view, я разбіваю, на 2 часткі экран, і, на такім соотношеннем бокоў карыстацца немагчыма. Шырыні не хапае? Шырыні не хапае. Тут я, напэўна, быў бы больш рады, калі быў бы звычайны 16:9. Другую прэтэнзію, якую можна пачуць у інтэрнэце, але которая меня зусім не бянтэжыць, это скругленыя вуглы, куты. А што за імі не так? Яны ёсць. На дисплее. Не на дисплее. Разумееш? На экране? Яны скошаны, да. Паўкругам. Але вось я бачу, ты сёння включаў экран свой шэрыў. У тебя гном стоит, ты б, напэўна, не заўважыў. Слухай, ты праграму фуллскрин робіш і... У меня няма праблемы з гэтым, насамрэч. Я просто бачу ў інтэрнетах. Гэта трэба пакарыстацца і зразумець, канешне. Але некалькі пікселяў узнікае такім чынам. Я так разумею. На 2.8К дисплей это такая праблема. Душка, не. Вось. Агулам якасцю дысплея я ў захапленні, это 120 Гц, дарэчы. Я ого.
Типу, у мене в ноутбуках заўсёды 60 було. Я не ведаю, колькі зараз макбукі ставить. Але у мене заўсёды було 60 і 120 одразу. Перший раз, коли ти відкриваєш, то ти одразу зауважаєш. Да, далей уже тобі, типу, розниця може навіть і не бути бачною. Але у перший раз, коли ти у перший раз бачиш 120 Гц, ти це зауважаєш. Ну, здається, гэта хутка можа, магчыма, будзе новым стандартам. Бо зараз усе тэлефоны робяць 120, акрамя айфонаў, здаецца. Ноутбукі, вось ты кажаш, 120 пашлі з'яўляцца. Ну, то кайфова. І, да рэчы, трэба азначыць, што ва ўсіх Lenovo'х, якія разглядаў нават у прыблізна той жа ценовай катэгорыі, ты такі экран не атрымліваеш. Ты звычайна атрымліваеш Full HD і 60 Гц. Не тачскрин у цябе, да рэчы. У меня не. Ну і слава богу, на самой справе, я абсолютно зусім не разумею, навошта яны існуюць. Тачскрины в буках именно это. Ну, типу, каб ім карыстацца, табе трэба руку трымаць умоўна выцягнутой. Типу, это ж незручна, яна стамляецца. Ну так, вось у меня ў жонкі ёсць Surface Microsoft, і там тачскрин добра працуе, то, што трэба. Ну, там ноутбук такі, як напалову iPad. Ну, я калі iPad, напрыклад, у варыянце з клавіатуры карыстаю, мне, ну, типу, тачскрин нужен толькі, каб навігацыю нейкую зрабіць. Але, ну, бо інакш не зробіш. Давай так, удакладнім, бо інакш не зробіш. А так, калі б я, ось, у него была там клавіатура з трекпадом, як зараз у прошах, дзе робіць, мне б, напэўна, у такім форм-фактарі і не патрэбны быў бы тачскрин. Хочу адзначыць, просто, ну, я браў відавочна пад працу з Linux, і тыго датчик адбітка пальца просто працуе. Я ўпершыню з такім сутыкаюся, не трэба было нічога. Ну, вядома, трэба было наладзіць, бо у меня Arch, але, тыпу, там наладка была кшталту сказаць сістэме дазволь аўтэнтыфікацыю па адбітку пальца. Усё. Я так разумею, залежыць ад чыпа, які выкарыстоўваецца так. Бо... Ну, вядома, это ж заўсёды упіраецца ў драйверы і іх падтрымка open-source праграмамі. І ці, окей, можа не open-source праграмамі, а ці занёс, карацей, свой драйвер вытворца в кодавую базу. Ён можа быць закрыты, як у NVIDIA, усё яшчэ. Але тыпу просто наладзіць так, чтобы ён працаваў з ядром Linux, это трэба зрабіць. Ну вось ад Open Hardware, такі тэрмін, здаецца, ёсць, гэта круто. Вось калі вытворца робіць нешта і спецыфікацыі адкрыты, і можна рабіць драйвера і некія праграмы, гэта супер. Вось ты ж адбіткі пальцаў, шмат скажуцца прынтэры усялякія, гэта праблема вялікая. Ну і самае вядомае гэта відэакарткі. Яшчэ мушу азначыць, напрыклад, у мяне валяецца мой стары ThinkPad, які быў куплены пад працу, які ў мяне застаўся пасля таго, як праца зламалася, так бы мовіць. Такое таксама здараецца. І, дарэчы, ведаючы гэта, я таму і выбіраў фреймворк, бо я быў бы рады, каб у мяне таксама застаўся у выніку. Я просто хочу адзначыць, што ну, канкрэтна той ThinkPad я, напэўна, мог бы абнавіць і дадаць туды рамкі, бо, мне здаецца, самая праблема вялікая была з тым лэптопам. Ну, можа, яшчэ крыху не сучасны працэсар, ну, ладно, это ўжо ладно. Дык вось, сучасных карбонах, нават тадашніх, мне здаецца, карбонах, яны ж усе распаяныя. Ты, халера, ну, ты не зможаш дадаць сабе рамкі, калі табе, ну, захочацца. Ну, это карбону. Бо гэта ультрабукі і там складана гэта інакш зрабіць. Слухай, я, можа быць, вельмі памыляюся, но мне на таўшчыню фреймворк здаецца вельмі тонкім. Мяне вельмі задавальняе его, карацей, таўшчыня, давай так. І тыпу, калі ласка, зрабілі ўсё, што ты можаш да ўсяго мець доступ, ўсё адсоединяць, падсоединяць па-свойму, і пры гэтым ён усё яшчэ ў маленькім корпусе, у 13-кі. Я кажу про 13-ку, бо, ну, 16-ка, да, там іншыя размовы. Слухай, я так разумею, там 4 порты, так? Так. Или колькі? 4. 2 з аднаго боку, 2 з другого. І можна так падлучаць што заўгодна. Залежыць. Тут адказ залежыць. Не зусім. Адзін для зарадкі патрэбен, так? Вядома, но ты можаш любы з Type-C-шек вывязаць для гэтага. Тут нюанс які? Нюанс у тым, якая ўсё ж таки у тебя платформа AMD ці Intel. І калі у тебя ўсё ж таки мацерынка з працэсарам Intel, там сапраўды ты можаш любы экстеншн
порт вставить в любое место. А калі AMD, тут уже з'являюцца нюансы. Якія? Ты, напрыклад, Type-C, якія, типу, маюць перадаваць там, DisplayPort, напрыклад, там, і гэтак далей, протокол таксама. Ты мусіш ставіць у дальнія слоты абавязкова, левы і правы. HDMI, ну, раз ты, напрыклад, у меня такая конфигурация зараз. Калі ты вставляешь Type-C-шки у дальнія слоты, то сам HDMI ты, напэўна, захочаш ставіць, ну, кудысьці, ну, тебе трэба ставіць кудысьці передні. Але, оказывается, і тут ёсць нюанс. У такім выпадку у тебя толькі один слот застаецца, які HDMI падтрымлівае. Толькі правый, бліжні да цябе. Вось. І левы бліжні да цябе ты не можаш выкарыстоўваць як HDMI, ты можаш выкарыстоўваць як звычайны USB. Ну, ці таксама USB Type-C, але у мэтах менавіта перадачы даных, прабачце. Ну, атрымліваецца, трэба пакупаць добры хаб. Ну, у меня, насамрэч, і так яны ёсць, бо, ну, жыццё карацей, праца по аддаленцы зрабіла у меня ўсё ж таки, мне свой офіс, таму у меня на самой справе, да, фактычна один бок Type-C выкарыстоўваецца, каб падлучыць адразу ўсё. І перыферыю ўсю, клавіатуру, мыш, там, ці трекпад по Bluetooth падлучаецца. Таксама я выкарыстоўваю яшчэ другі Type-C, я заказал кабель, які можа правадзіць праз сябе 100 Вт, але які пры гэтым магнітны, і зрабіў такі домашні MagSafe, карацей, з аднаго порта. Ну, это, типа, Type-C, вось гэта сама Type-C штекер, вось гэты, ён, типа, на магніце да астатняго кабеля. Ну, вставляешь одну заглушку порта. Да. Яна у меня постоянно там стоит, да. И такі вось домашний MagSafe в домашніх умовах. Вось. І таму, да, у меня правый Type-C-шка вось у дадзеным выпадку заўсёды занятая, бо там вось гэтая заглушка. І калі я карыстаюся просто ноутам, я і часто карыстаюся. Але калі я падлучаюся да манітору ўсей сваёй перыферыі, я выкарыстоўваю левую Type-C-шку, доставляю туды док. Ну, зразумела. Ну, то бок, фреймворк, можна сказаць, такі паўнавартасная працоўная машына. Вельмі крутая, на самой справе. Я у захапленні, што робіць AMD, у сэнсе працэсараў, у сэнсе інтэграваных картак. Ну, типу, ты спакойна можаш запусціць на вось гэтым танюсенькам ноутбуке гульню, там, не ведаю, там, 5гадовай даўніны, можа быць, якой-небудзь. Зноўку, у меня 256 гигабайт дыску, таму прям Ведьмара ставіць я там не наважыўся, ці Кіберпанк, каб праверыць. Але я паставіў The Division першы ад Ubisoft. Да, это старая гульня, але она ідэальна працуе. Я не мусіў марыць пра гэта. Ну, але агулам, ну, это было для теста, просто для теста паспрабаваць. Але агулам моя любимая гульня Факторыя там ідзе ідэальна, таму вообще ніякіх прэтэнзій. Ну, типу, на мінулым синкпадовском ноутбуке яна, ну, я б не назвал гэта ідэальнай ідзе. Так. Больш за то, это ж... Прабач, я яшчэ дапомню вось гэту тэму інтэграванай відэакарткі. Гэта штука тэхнічна больш новая, чым тая, якая выкарыстоўваецца ў Steam Deck. І, адпаведна, больш мацнейшая. Ну, типу, это самае галоўнае, што, напэўна, трэба зразумець. Хіба што манітор усё ж такі там, ну, ты Y8K, не 720p, как бы. Это, хутчэй, негатыўна можа зграць перформансам, але агулам я у такім захапленні, што ў такім маленькім корпусе там яшчэ меншая мацярынка з ўсёй гэтай штукай. Ну, я яшчэ бачу, ён ж мне прыехаў уже раскрытым. І вось, яшчэ меншая мацярынка па памерах, і яна просто вось такое робіць. Я такі, што? Да, ну, типа, вау. Але, як мінус, яна, канешне, часам прям вентилятарамі можа разагнацца. Ну, это, хутчэй за ўсё. Яна вось, менавіта па працы, калі я чымсьці займаюся, рэдактурай кода, тэстамі і гэтак далей, яна амаль не шуміць. Але вось пад гульнямі пачынае крыху жужжаць. Ну, не крыху нават. Не, на сваёй працоўным гульню ввогуле не запускаю. Ну, мне часам бывае прям хочется. Ты ведаеш, не у фатэлі, не за столом, дзе я і так працую типу 24/7 амаль што, ну, вядома, не, але ну, я просто знаходжуся там, нават зараз, типу, я падкаст пішу, я знаходжуся тут. Вось, і часам просто хочется, ведаеш, на канапке там развалиться, кубочек кавы поставить и потыкать в ту ж факторию, и типа, вообще идеально.
Цікаво, я зараз гляджу просто на, знаешь, на что? А какие частки продаются для этих ноутбуков, что можно купить и сколько коштует? Ну, да, в принципе, все. Ты можешь купить батарею, ты можешь купить новую материнскую плату, а старую запихнуть в специальный кейс, который будет сумяшчальным с любой материнской платой, и зробить из его... Ведаешь, были такие нук-компьютеры, я, по-моему, мы уже обмерковали их крыху. Ну, вось такі міні-ПК зрабіць, карацей, з гэтай старай материнкі. І вставіць новую. А памяць не абавязкова покупаць на фреймворке, SSD не абавязкова на фреймворке покупаць. Цікава. Мне падабаецца ўвогуле ідэя фреймворка, і гэта просто круто. Вось, калі ты можаш з ім рабіць што хочаш, мяняць што заўгодна, ставіць дэталі, і гэтыя дэталі абяцаюць быць сумяшальнымі з Windows і з Linux, гэта круто. Ну, я шчыра заявляю, што ў меня падчас наладкі Linux вообще ніякіх праблем. Хіба што з гібернацыяй, але гібернацыя, наколькі мне вядома, і так паламаная в Linux амаль заўсёды. Нічога не ведаю, все працуе. Ну, слухай, у меня, насамрэч, на адном, на ось зноўку гэты нук, я его выкарыстоўваў у якасці працоўнай машыне нейкі час, пакуль мне ноутбук не даехаў. Так вось, у меня там, наадварот, сліп не працуе, гібернацыя 1 вывесці было. А мне, типу, ну, влом его запускать заново, запускать все программы, мне простей было его в гібернацыю ввести. Это, здаецца, ты просто арш свой не доналадзіў. Ну, слухай, у всіх это все по-разному працуе. Вельмі, ну, залежыць. Ну, я бачу на форуме праблемы таксама з гібернацыяй існуюць, і, типу, самая лепшая парада, нахера вам гібернацыя, просто задизейбліць яе і ўсё. І на самой справе мае сэнс, вообще. Сліпа хапае больш, чым. Ён, наадварот, так яшчэ, ну, хутчэй, типу, падымаецца. У гібернацыі крыху мала сэнсу. Хіба што стейт, які, типу, пакінуў такі, каб кідаўся, і пры гэтым, ну, батарея, типу, не трацілася. У астатнім, типу, это то же самое, что включить по хуткасці, это то же самое, что включить спачатку. Ну, типу, розніцы няма, а ў сліпе это вельмі хутка. Просто заўсёды вельмі хутка. І трэба, значыць, да, што і включаецца ну, таксама вельмі хутка. Так, добра. Трэба рушыць далей, то нешта зашмат увагі твоего фреймворку. Бо, блин, ён у мяне тут 18 дзён, 19. Але я просто закоханы в яго. Это такая офігенная машина, я могу гадзінамі про яго расказваць. Я вось былі пытанні клавіатуры, я гляджу на сайце, у них есть розныя клавіатуры, так што калі не падабаюцца нейкія кнопкі, можна ўсё памяняць. Гэта круто. Ну хіба што там усё ж такі клавіатура цалкам. Ты наўрад ці можаш прям штосьці памяняць. Хіба што вось ну, заказаць себе з лагатипом Linux вместо флажочка віндового, напрыклад. А я в тым сэнсе, што ёсць ANSI можна ISO, і я гляджу рамка адна і тая, што ёсць праблем ніякіх няма. Розныя стрэлачкі, бо ну, камусьці падабаюцца свае стрэлкі. І для розных стран можна падабраць вось Болгарыя, Італія, Брытанія. Все можна мяняць. І колер. А быў бы 3D принтер, увогуле можна было падумаць на тэму того, каб сабраць свой корпус, у яком будзе твоя механічная клавіатура. Спліт! Господи, не трэба такое. Может, такое уже ёсць. Ну, хтосьці, я бачу штосьці такое, я штось такое вже бачу, да. Так, слухай, давай на твою тему перейдем. Какую ты уже рассказывал у нейкай СМИ там. Ты про Маланку Медиа? Маланка Медиа. Да, даваў каментар тут на днях. Ну, не на днях, уже ў мінулым годзе. Але ж было. Рассказывай, бо я, честно, не глядел. Ну, там что? Там з'явіўся тендер. Быццам бы беларускія чыноўнікі хацяць закупіць нейкі софт, каб слухаць вашыя паведамленні ў месенджерах, у тым ліку Telegram і нават ICQ. ICQ ж не працуе. Это каго это? Это ж беларускія чыноўнікі, ну пра што ты? Зараз можам стаць падкастам экстрэмісцкім. Калі вы даслухалі да гэтага моманта, вы працуеце там, де не трэба, то магчыма станем, конечно. Ну давай, чыноўнікі хацяць купіць нейкі абсталяванне, каб слухаць месенджеры. Ну і типу мяне пра знаёмых запрасілі даць каментары Маланка Медиа. Я там агулам прыйшоў да думкі, што это некая лухта. Ведовацца мяне падштурхнуў да думкі, што это можа быць увогуле нейкі распіл бюджэтаў. Я такі типу, это походу самы відавочны адказ увогуле на этот тендер. Ты што думаеш? Мне хацелось пачуць твоё меркаванне ўвогуле. Слухай, я вось калі безопасность праходзілі ў універсітэце, заўсёды
мне спадабалася думка, што адсочванне і ўзлом любой сістэмы гэта пытанне часу і грошай. Для таго, каб адсочваць усе гэтыя месенджеры, ну, па-першае, трэба да халеры памяці, каб захоўваць усе эти відэа, аўдыо, тэксты ўсіх месенджераў. Гэта трэба да халеры ресурсаў, каб праглядаць гэта ўсё, калі мы хацім адслежваць усіх людзей. Гэта калі нават не ўсіх, то трэба ресурсы, каб гэты трафік неяк расшыфраваць. Ну, а калі ў тебе няма крутого квантового камп'ютера, а зараз, наколькі я разумею, у яго пакуль яшчэ ні ў каго няма, то ты этого не можаш зрабіць у зразумелы тэрмін. Ну так, стаецца толькі пытанне, што ёсць бэкдоры ўжо недзе, так, і нехта гатовы супрацоўнічаць з структурамі, але ж зноў-такі, калі глядзець, тут у спісе ёсць Microsoft Teams, які цалкам працуе на уласных сетжах кампаній. Ну так. То есть, калі карпорацыя размаўляе праз Teams там, і знаходзіцца ў Злучаных Штатах кватаруе, то ўсе дадзеныя будуць там. Нічога ты не зробіць. Telegram, конечно, чорная лошадка, ніхто не ведае. З кім там дуром працуе, з кім не працуе. З кім працуе на паўкрышачкі. Ну, да, казалі тут недавно, што ён там у ФСБ доўга працаваў да апошняга часу, пакуль Францию не паехаў. Да, ну, ніколі не разберэш, конечно. Cloud source сервисы гэтыя. Вось. Я, насамрэч, прыблізна тое ж самае і сказаў, што, ну, типу, калі вы хотите прослухоўваць нейкія месенджеры, самы лепшы, як мне здаецца, спосаб это, типу, супрацоўнічаць непасрэдна з гэтымі сервисамі. Ну, слухай, вось зноў-такі, як праслухоўваць, калі нехта тэлефануе праз месенджер? Ну, тут ж залежыць ад месенджера. У сэнсе, як менавіта ён... Трэба захаваць увесь трафік? У сэнсе, як менавіта ён увогуле арганізуе відэаканферэнцыю. Ёсць жа два папулярных шляхі, кшталту P2P і праз сервіс непасрэдна. Типу, абодва выкарыстоўваюцца там у розных месенджерах па-рознаму. І, ну, калі я не памыляюсь, у Телеграме прям есть опцыя, типу, які менавіта ты хочаш спосаб. І типу, у кожнага ёсць свае плюсы і мінусы, у тым ліку у плане бяспекі. Ну, калі сервер не знаходзіцца на тэрыторыі рэспублікі, то гэта аднолькава будзем лічыць. Увогуле там трафік ідзе ад прылады карыстальніка да там другой прылады альбо да сервера, які знаходзіцца недалёка. І каб усё это зламаць, трэба адтачыць увесь гэты трафік, недзе яго запісаць і неяк яго расшыфраваць. Правильно? Ну, мяркую, што так. Ну, калі гэта размова ідзе пра тэкставыя паведамленні, то гэта трошкі прасцей, бо менш інфармацыі трэба шыфраваць. Яна неяк больш зразумела. Калі гэта відэапаведамленне, ну, мне здаецца, трохі складаней будзе за аб'ёму. І тым больш, калі дэвайс там нешта адпраўляе, звычайна гэты трафік такі нечысты, то яго... Ну, я ўвогуле, типу, пачаў разважаць, а якія ўвогуле інструменты могуць існаваць про, ну, каб які бы дазволілі ім штосьці такое прывернуць, да? І типу прыйшоў да выніку, што, ну, ёсць тры варыянты. Або DPI праслушка, але нават яна, типу, не ідэальна табе адкажа, чым канкрэтна карыстальнік займаецца, он просто можа, ну, типу, пазнаць трафік канкрэтнай апкі, і то не кожнай. Калі я правильно разумею сэнс DPI. Типу, яна вышукивае ў зашыфрованым тэксце нейкія паслядоўнасці байтаў, якія характэрны канкрэтнаму софту. То бок это некая, ну, умоўна эврыстыка по факце, то бок, ну, статыстычны аналіз трафіка, типу, можа дазваляе сказаць, што умоўна пакет, які пачынаецца з байта 3F, з 2 байтаў 3F, які мае звычайную даўжыню там умоўна 16 байт, ну, вельмі падобна, што это типу Telegram, умоўна. Вядома, я не кажу, як оно ёсць на самой справе, але, ну, я так разумею, што DPI это вось пра гэта. Слушай, я недзе чуў, ну, што ў Расіі так робяць, па крайней мере, што беруць нейкую праграму і просто адсочваюць, куды яна шле пакеты. Ну, в прынцыпе, да, валодаючы ўсім трафікам, это можна правернуць, ага. Але ты ведаеш куды, але не ведаеш што. Ну так. Ну, то есть, умоўна кажучы, сілавыя структуры маюць доступ да нейкай інфармацыі. То есть, ёсць номер телефона, так, ты можаш адсачыць нейкую прыладу, у цябе ёсць email девайса, ты можаш адсачыць лакацыю, ты можаш зразумець, што менавіта гэты девайс шле трафік. Калі няма VPN, ты можаш адсачыць, на якія сервера ён шле.
Ну, прыблізна так, да. Але ўсё яшчэ это не паведамляе, што менавіта ты шлеш. Ну, ты бабушке адкрытку з кветачкамі даслаў ці вычубе сцяжок сябру. Ну, што і ў другім выпадку ты экстрэміст ваще-то. Ну, ты можаш толькі зразумець, якога кшталту гэта трафік. Так, тэкставае паведамленне, малюнак, альбо аўдыё, альбо відэо. Ну, нават і тут я не ўпэўнены, бо зашыфрованы трафік, ён выглядае аднолькава. Ну, там хіба што я кажу, што ну, аб'ём, слухай, я магу табе вайну і мір паслаць. Не думайце, што прапаганда, але это як прыклад вялікага тэксту, просто прабачце. Ну, такое бывае не вельмі часта. Усё ж такі, любой тэкст гэта кілабайты, там, любое відэо гэта мегабайты. Ну, умоўна, допустим. А можа мы PDF-камі размаўляем, я не ведаю. Ну, PDF-кі, що так, файлнікі. Сканамі PDF-ак. Ага, відеозапісаў сканов PDF-ак. Ладно, карацей, да, на самой справе, да, по объему, ну, это косвенно, карацей. Ты не ведаеш, усё роўна дакладны змест. Які яшчэ варыянты? Давай яшчэ паразважаем. Які яшчэ варыянты? Я просто прыйшоў, да, до 3 варыянтаў. DPI — это класіфікацыя па факты трафіка, по статыстычным мадэлям нейкім. Ёсць варыянт, калі яны, ну, тыпу, ставіць сертыфікаты на канцовыя дэвайсы карыстальнікаў. І ў гэтым выпадку яны атрымліваюць доступ да ўсяго. Але то ўсё роўна это трэба прымусіць паставіць. Ну, вядома, у іх ёсць рычагі, яны маглі б, напрыклад, сказаць, типа, ўсё, у вас інтэрнэт інакш працаваць не будзе. Ставьте ўсю эту херню. Уявім просто. Ну, есть яшчэ, конечно, третий вариант. Они нейкім чынам прапіхаюць свой сертификат кудысьці в карневыя рэпазіторыі, але я не уяўляю, як это можна зрабіць. Слухай, ну ёсць жа гісторыя, калі ты ідзеш на допыт, тебе беруць дэвайс, і там раз некаторы час ты атрымваеш дэвайс назад, да, і туды нешта запісалі, альбо нешта з ім зрабілі. Ну, слухай, фізічны доступ до девайса это проблема, да, это ну, типу, вся безпека пахаваная. Ніхто супраць паяльніка, прабачце, не папрэ. Ну, я имею на увазе, што яны нешта робяць з девайсам, і пасля гэтага яны могуць адсочваць то, што адбываецца на ім. Ну, вядома. Альбо туда нейкую праграму ставіць, альбо што? Ну, хутчэй за ўсё, да, ну, типу, хутчэй за ўсё, нейкі софт. Ну, это той самый вариант номер 2. Ну да, это, ну, сертификаты, умовно, это только про трафік, а нейкі софт это яшчэ про іншыя, можа быць, рэчы, якія вакол дэвайса адбываюцца, у тым ліку ігул, напрыклад, GPS, іншыя там паказнікі акселерометра того же. Ну, ввогуле выглядае так, што 288 тысяч рублёў гэта патраціць. Ну, сам рэч, грошы, колькі гэта праграмістаў, колькі месяцаў на год. І галоўнае, а што, ад чаго яны даб'юцца? Вось мне ў чым пытанне. Так разумела. Але, так, ну... Можа, гэта на рэсерч? Ну, слухай, на самой справе яшчэ раз скажу, што, да, мне эту думку вядоўцу падказаў, менавіта таго Маланка Медыа. Але, ну, я пра гэта спачатку не падумаў, але, ну, сур'ёзна, ну, гучыць пад канец года з'яўляецца такі тэндэр, гучыць як распіл не засвоенага бюджэту. Ты так не думаешь? Не, ну ёсць задача. Сказалі людзям, трэба адсушыць трафік усіх. Ну, нехта пасядзеў, такі рэп пачасаў, такі, ну, трэба, так трэба. Давайте грошы будзем рабіць. Атрымаецца или не атрымаецца, паглядзім. Чаму горадня? Чаму горадніцкія чыноўнікі? Ну, так, бліжэй да мяжы польскай. А, і шо? Типу там прасцей перахопліваць пакеты ваші, да? Там кабель гэты ідзе, магістральны, напэўна. Або у іх уяўленні это цэлафанавыя пакеты. Ну, дронамі шлюць усякімі пагрозамі. Дык вось, на фоне гэтай тэмы я насамрэч задумаўся, а што ў нас з пункту гледжання ўвогуле самабяспекі можна зрабіць. Мне заўсёды на першую думку прыходзіць мысля, што VPN надо ставіць. Жадана свой, ўсё ж такі, у сэнсе, які ты сам кантралюеш, а не нейкі фрішны, які... Ну, VPN такая тэхналогія, дзе калі ты падлучаешся, ты фактычна свой трафік прасылаеш няхай праз ўсё той жа Белтэлеком, але Белтэлеком уже пра гэта зусім нічога не разумее. Ну, типу, нават ні на які дамен ты пайшоў, нічога такого. З дапамогай VPN. Типу, гучыць як він увогуле ў нашых умовах. Але, ну, зноўку,
калі ты карыстаешся каким-небудзь фрычным сервісам, даволі вялікая імавернасць, што на самой справе тваім інфармацыі гэты VPN-сервіс можа таргаваць нейкім чынам, у тым ліку зліваць патрэбным службу. Таму я задаўся пытаннем, а што мы можам зрабіць? Ну, в сэнсе, мне здаецца, калі ты кантралюеш свой VPN-сервер, у тебя іду неяк больш бяспекі ў руках. Ну, тым больш, наколькі я глядзеў гайды, гэта робіцца даволі-такі танна. Адзіная праблема гэта трэба заплаціць на замежныя сервісы, і яны не ўсе прымаюць карткі. Расійскія дакладна, беларускія не ведаю, не памятаю. Ну, беларускія банкі не шматлікія ад Свифта адлучаныя. На самой справе шмат што можна інтэрнацыянальна пакупаць, калі ў цябе не белкарт, вядома. Ну, да, я на самой справе хацеў цябе пацікавіцца на фоне гэтага. Ты ведаеш ты які-небудзь VPN-сервісы, ці карыстаўся, ну, ці ёсць досвед нейкі, ці ёсць, можа, парады нейкія, можа, ты больш за мяне пра гэта ведаеш. Слухай, ну, нічога такога, ўсё папсовае. Адзінае, што пра VPN заўсёды ў мяне думка, што калі гэта людзі дасведчаныя, да, то яны паставяць сабе альбо нешта платнае, альбо самі, а для большасці ўсё ж такі патрэбна рашэнне, якія працуюць з адной кнопкі. Яны не будуць там замарачвацца, нешта налажваць, нешта ставіць, ім трэба спампаваць, націснуць кнопку і ўсё каб запрацавала. А насамрэч для мяне таксама у большай часткі выпадкаў працаваў VPN ад Opera. Калі я запусціў браузер, там націснуў кнопку, VPN падлучыўся і сайт ты працуеш. Ну добра, это для зусім звычайных карыстальнікаў. А ці для тых, які крыху больш тэхнічна падкованыя і якія могуць, напрыклад, адразу там нейкае рашэнне зрабіць для ўсёй сям'і, напрыклад? Слухай, на падкастах Радіо Ці, здаецца, расказвалі, што ёсць мануал, добры ляжыць недзе ў інтэрнэце. І сутнасць яго заключаецца ў наступным. Ты недзе береш VPS-ку, арендуеш. Ну, там сервер на Амазоне, альбо на Гугле, нейкія даволі танныя можна взяць. DigitalOcean нам не плаціць, але, магчыма, можна яшчэ ў той бок паглядзець, яны таксама недрагі. Ну, так, што загодна там любой танны берецца. Ёсць, здаецца, докер-вобраз нейкі ляжыць з патрэбнымі сервісамі. Ты там гэта ўсё падымаеш, наважваеш логін, пароль, і яна, па-моему, працуе з коробкі пасля гэтага. Трэба толькі выпісаць там на камп'ютарах і мабільных прыладах адрес. Добра, то бок конкретно твоего досведу у тебя няма? Не, ну... Тады раскажу пра свой. Ну, давай. Я за гэты час паспеў паспрабаваць два праекты. Ёсць такі VPN-сервіс Outline, называецца, які, тыпу, як ты кажаш, тыпу, як мага менш клікаў. Спасылачку я, хоць і за ўсё, у шоу-ноутах пакіну. Это штосьці вроде getoutline.com, калі не памыляюсь, ці org, напэўна. Вось, гэта па факце кавалак софта, так бы мовіць, які у адзін клік дазволіць у вас выбраць правайдер VPS-хостингу, і там развернецца сервер ужо адразу прадзначаны менавіта пад карыстанне VPN-ам. Усё, што застаецца, это паставіць адпаведны софт на свой камп'ютар або мабільны девайс, ну і там, тыпу, дадаць ключик, типу, а-ля, праз кнопку Share, і вуаля, вы быццам бы в абаронены VPN-ам. Прычым рабілася гэты кавалак софта, так бы мовіць, менавіта пад розных журналістаў, якія знаходзяцца ў магчымых абмежаваных умовах, в умовах, дзе ідзе пераслед за вольнасць слова і гэтак далей. Шчыра, я крыху расчараваўся, карыстаючыся гэтай софтом. Ён у нейкі момант можа просто встаць, так бы мовіць, колам і не ганяць трафік увогуле. І ты не можаш до конца зразумець, у чым справа. Просто перастае працаваць. Табе, здаецца, дастаткова адкрыць софт, выключыць коннекшн і падлучыць заново, і вроде бы ўсё пафіксілася, але ну, это дзіўна, это дратуе. Я правильно зразумеў, што ён робіць тое, што я расказаў, толькі больш аўтаматычна ўсё, не? Я шчыра не ведаю, што ляжыць унутры, у сэнсе, якая тэхналогія канкрэтная. Я потым бачу, што ён на самой справе у докеры паднімае Shadow Socks, я так разумею, эта тэхналогія называецца. Але, ну, тыпу, тут я дэталі не ведаю. Ну, тым не менш, пару дзён таму нешта ў Беларусі такое здарылася, што YouTube ноччу не працаваў. Ты ведаеш пра гэта? Так.
І Вось, і я дакладна ведаю, што... хутка здарыцца, яшчэ не будзеш маршрут працаваць. Ну, так. І я пра тое, што вось гэты аутлайн у той дзень себе таксама кепска павёў і таксама не дазволіў трапіць на YouTube. Таму я пайшоў шукаць іншыя рашэнні. І знайшоў рашэнне WireGuard. Ну, в сэнсе, это рашэнне давно вядома і суіснуе. Это таксама нейкі такі VPN, нейкі такі інструмент сетевого трафіка і так далей. І вакол яго існуе докер-контейнер, які так і называецца VG Easy. VG у сэнсе WireGuard. І ты літаральна его поднимаешь один раз, две кнопки натиснул в веб-интерфейсе, и вуаля, ты таксама можешь пошерить ключик для WireGuard для кліента, які ёсць таксама пад усе платформы, прычым, это менавіта не канкрэтны аутлайн кліент, які існуе ў аутлайна, это просто WireGuard, які для ўсіх WireGuard connectionов існуе аднолькавы кліент. І пакуль ён паказвае себе нашмат лепей, але досведу яшчэ пакуль не той каб шмат, чтобы дакладна сказаць, што это вообще Silver Bullet, бярыце яе, дакладна ўсё выратуе. Слухай, наколькі я разумею, для VPN галоўнае гэта зрабіць так, што ніхто не зразумее, што гэта VPN. То бок нейкі такі порт трэба выкарыстоўваць, які выкарыстоўваецца нейкімі іншымі службовымі сервісамі. 443 HTTPS трафік звычайны. Ну, вось калі будуць блакіраваць інтэрнэт, ты ж ютубы, новостные сайты, нешта такое, телеграмы і іншае. То бок у іх жа ёсць нейкі спіс партоў. Там HTTP яны заглушаць, магчыма. Магчыма, застануцца нейкія праграмы там для банкінгу. Што там крытычна можа быць яшчэ? Усё яшчэ, хутчэй за ўсё, это HTTPS порт 443, не? Не ведаю. Калі так, магчыма. То бок, калі нехто налажвае сабе VPN, можна паспрабаваць нейкі порт рандомны, а можна паспрабаваць насамрэч ужыць вот такі порт вядомы, які выкарыстоўваецца HTTP. Я не ведаю, паўплывае гэта на нешта, альбо не, но гэта адзін з спосабаў зашифраваць, то, што выкарыстоўваць VPN. Ну, дарэчы, трэба, можа, реально падрыхтаваць штось такое на усялякі выпадак. Пры этом реально пасунуць его на які-небудзь порт больш звычайны. Я вось, калі шчыра пра нумар порта не задумываўся ў гэты час. Што яшчэ? Адрес таксама. WireGuard, скорее всего, дае... не. Слухай, я гляджу мануал, тут, здаецца, яны, магчыма, генерыруюць нейкія рандомныя URL, не? Ну, слухай, тут же залежыць у сэнсе ад канкрэтнай канфігурацыі. Окей, ты можаш внутри VPN атрымаць нейкі рандомны IP-адрес, але на выхадзе ты атрымаеш адрес свайго VPN-сервера, который в Blue Sky неяк таксама было абмеркаванне, які на самой справе можна спакойна з вольнымі інструментамі вкуісіць і пабачыць умоўна, хто валодае. Ну вось зручна, калі былі, памятаеш, выбары ў КР, Паша Лейбер добра зрабіў, ён жа палажыў нешта там, здаецца, на Google сервісы старонку, якую было складана заблакіраваць, і я так разумею, там кожны раз розны IP-шнік быў, розныя сервісы. То бок, калі... Ну, як і Telegram спрабавалі заблакіраваць, там Telegram... Ну, я так разумею, Telegram же ж, по-моему, тэхнічнымі пушамі дасылаў просто новый проксі-сервер. Ну, вось нешта такое. Але это прям комплекс, это софт нейкі ўжо. Это уже не так, это не... Кастомнае рашэнне, фактычна. Это не тое, што ёсць просто так. Слухай, такое пытанне. Ты спачатку казаў, што бесплатныя VPN-сервісы гэта не вельмі добра. А вось у параўнанні з платнымі VPN-сервісамі, думаеш, платныя VPN-сервісы складаней заблакіраваць? Я думаю, што тут же пытанне не ў тым, заблакуюць ці не заблакуюць. Тут же пытанне ў тым, што, я ж кажу, ты фактычна ставіш правайдера VPN-сервіса замест Белцелекома ў такім выпадку. Ён даволі шмат пачынае пра цябе ведаць. Ну, как бы, калі ён ведаю, там, якія навіны чытаю. Хлеразым. Ну, глядзі, у нашай краіне за гэта можна пасадзіць. Ну, зноў ж такі, VPN-сервісы не будуць даваць той трафік каму заўгодна, бо ўсё-такі это рэпутацыя. І бесплатны VPN гэта часцей за ўсё гэта трыал, калі там абмежаваная хуткасць або серверы абмежаваныя, і у іх ёсць платныя пакеты.
А бесплатна гэта просто як рэклама, як першая доза. Я думаю, Про першая доза параўнання пацешнае, да. Яны павінны сачыць за тым, каму яны даюць свой трафік і што з ім адбываецца, бо нехта скажа, што гэта дрэнна, нехта даведаецца пра гэта, і ім усё гамон правайдеру гэтаму. Я ў любым выпадку бачу тут якраз такі failure point, так бы мовіць. Або нейкага супрацоўніцтва ценявога, або таргоўля трафікам увогуле, як такавым, нават не трафікам, а звесткамі. Або, не ведаю, магчымасць прыйсці з сілавымі метадамі, можа, неяк. А я, напэўна, у такім выпадку казаў бы не пра бясплатныя VPN-сервісы, а пра малавядомыя VPN-сервісы. Усё ж такі ёсць той же Proton VPN, які у кого есть бесплатный тариф. А конторы все-таки довольно-таки вядомыя і уплывовыя, мне здаецца. Такім карыстацца можна. Так само, як і казаў, есть Opera, якая буйная кампанія. Якая, дарэчы, магчыма, можа, мне здаецца, з кімсьці супрацоўнічаць. Ну, мне так здаецца, я не буду прямо сцвярджаць. Ну, можа, з Кітаем, якім, я не памятаю, хто Оперу робіць. Ну, зараз это дзесьці там, але карані ж, мне здаецца, увогуле дзесьці з нашых краёў. Магчыма. Так што пра VPN альбо гэта нейкі буйны сервіс, там они ёсць, там Proton, гэта NordVPN, здаецца, не бачу, яшчэ нейкі ёсць. Альбо, канешне, можна паспрабаваць і паставіць нешта сваё. А ты думаеш, лепей што? Лепей самому трымаць это ўсё ў сваіх руках, або даверыцца камусьці? Другі варыянт значна прасцей, і яго будуць выкарыстоўваць значна больш людзей. Ці з'яўляецца это больш бяспечным? Калі патрэбна бяспека, ну, тады, напэўна, уласнае нешта. Але зноў-такі, ты ставіш на нейкі VPN-сервіс, і ён таксама юрыдычная асоба, якая можа супрацоўнічаць з кім згодна. Ну, тут уже крыху іншае, мне здаецца. Типу, тебе ўсё роўна свая аперацыйная сістэма круціцца, хаця ладно, трафік ўсё роўна праз нейкія там умоўныя фаерволы і гейтвей пройдзе ўжо VPS-правайдера. Усё складана ў гэтых бяспеках на самой справе. Карацей, походу, жыць у лесе самы бяспечны варыянт. Здаецца, як гэты стрымер з Blizzard, Pirate Soft, нешта такое. То ли Pirate Games, то ли Pirate Soft. Да, ён казаў, што ёсць, конечно, магчымасць зрабіць так, каб ніхто не зразумеў, што гэта ты карыстаешься, ты павінен все плацежы рабіць праз скрыпту. Калі у тебя есть магчымасць, ты аплачваеш праз скрыпту VPN-сервіс, ты туда ставіш гэта VPN, і крипта таксама патрэбна, каб была ананімная, ніхто каб не ведаў, што гэта твой кашалёк. І тогда гэта ўсё значна ускладніць, каб знайсці, што это VPN, што это твой VPN, што гэта трэба адсошваць. Калі ты праз банкаўскія рахункі, то улады маюць больш простыя спосабы знайсці, што за трафік, хто шле, і неяк паўплываць на гэта юрыдычныя асобы. Справядлівае заўважанне. Так што, калі патрабуецца вялікая бяспека, трэба паразбірацца ў гэтых тэмах усіх. Але зноў-такі, здаецца, што супраць людзей выкарыстоўваецца не шмат рэсурсаў, як магло быць, і не абмяжоўваюцца, мне здаецца, фізічнымі сіламі больш. Спачатку схапіць чалавека, забраць тэлефон і там усё знайсці. Ну так, на самой справе это самая вялікая праблема. Фізічны доступ да дэвайсу, да прылады, гэта, ну, это літаральна як карацей, ўсё, як белы ліст, усё. Вось, таму... Шафруйце дыскі абавязкова. Ну, в огуле не захоўвайце нешта на тэрыторыю дзяржавы, якая можа вас схапіць, а магчыма, больш безопасна нейкае воблака закінуць інфармацыю. І гэта каб не быў нейкі Google Drive, нешта менш вядомае, магчыма. І зноўку шафруйце. В криптоконтейнеры складаеце это ўсё. Хаця, канешне, зноўку, калі паяльнік у дубцы, у срацы, то можа, напэўна, і ўсе паролі будуць ведаць. Аднак у софта, які называецца VeraCrypt, ведаеш такі? Не. Это раней быў
як его, TrueCrypt называўся. Але штосьці потом з ім здарылася, ён там щось сказаў. Ён там закрыў сторонку, выклаў тэкст а-ля юзаеце Windows BitLocker. Ходзяць чуткі, што его там типа FBI карацей накрыла ці щось такое. Дык вось, потым, ну, это был open source софт, его подхапілі, пачалі распрацоўваць нейкі форк з назвай VervaCrypt. Дык вось ён умее рабіць криптоконтейнер з двойным дном. Это калі ты типа один пароль введешь, у тебя откроется один контейнер, другой пароль введешь, у тебя откроется другой контейнер. Ага. Агулам гучыць як багатая ідэя, але і там же ж ёсць шмат нюансаў. Умоўна, калі ты усю флешку на гэтую штуку типу зробіш, напрыклад, флешку под двойное дно, то, напрыклад, у цябе ж ёсць банальныя фізічныя бачанне, калі ты, напрыклад, открываеш флешку з тым дном, які можна пабачыць, так бы мовіць, дзе няма нічога сакрэтнага, то яна, можна будзе пабачыць, што яна, напрыклад, не займае ўсе 32 гігабайты. Ну, уявім, што флешка на 32 гігабайт. І што быццам бы на флешке на самой справе штосьці ёсць яшчэ. Ну так, і магчыма, калі маюць фізічны доступ да прылады, зноў такі яны робяць поўнае капіраванне ўсіх дадзеных пабайтавае. І ўсё адно скапіруюць усё, што трэба, і могуць потым знайсці. Слухай, я што вспомніў, такі мало хто памятае пра такое. Шмат у якіх тэлефонах зараз таксама ёсць такія схаваныя папкі. Мало хто карыстаецца. Дарэчы, нават у чыстым андроідзе щось такое вводзілі. Вот я чыстым давно не карыстаўся, а ў кастомных часта бывае нейкія схаваныя папкі, якія можна альбо пад пароль, або яны там дастаюцца нейкім спецыяльным жэстам. Ну, жест это как-то несерьезно. Ну, некоторые люди вось не памяць, як сваім тэлефонам карыстацца, а каб нехта іншы помніў усе мадэлі, усе гэтыя прылады, усе спосабы. Так што можна пашукаць, пакарыстацца, магчыма, трохі дадаць упэўненасці. Хаця лепей просто не трапляць у рукі тых, каму не хочется траплять. Ну, бывае, не залежыць ад нас. Ну, это идеально было. Так, ну што, давай апошнюю тэму памацаем трошкі. Давай трошкі памацаем, як мы зрабілі з самім софтом, які ў гэтай тэме. Як правильно? Госці альбо госці? Ну, слухай, я, вядома, не мовазнаўца, але улічваць, што это тыпу замежнае слово, то, напэўна, трэба выбухное. Не ведаю. Хаця я вось апошні відос, які я заліў на канал, я там разважаў пра розных вэтворцаў падсвятленне для монітораў. І там кампанія, якая называецца GoV, я ее прачытаў як GoV на беларускі манер. Не ўпэўнены, ці правільна гэта так рабіць. Go language или Go language. Холера. Ну, тэарэтычна, это все ж таки Ghosty. Ghosty. Ну давай, Ghosty. І GoV, і GoLang. Ghosty релізнулся перед Новым годом, здаецца, за некалькі дней там. Здаецца, так было. З 28 снежня, нешта такое. Давай в двух словах увогуле, што яго чакалі. Гэта яшчэ адзін эмулятор тэрміналу для усіх аперацыйных сістэм, здаецца. Ага, але падтрымка Windows яшчэ пакуль у працэсе. У распрацоўцы. Няма? По-моему, яны на GitHub это пішуць. Дай праверу. Ну, так было, калі я глядзеў. Людзі чамусьці чакалі гэты тэрмінал, я не памятаю чаму. Зрабіў яго нейкі амерыканец на мове Zig. Новая мова праграмавання, якая пачынае зноў заваёўваць свет, і як гэта было з Rust'ом, мол. І вось у нас есть софт пад назвай X, які як Y, але на Rust'е. Так зараз цяпер і з Zig'ом адбываецца, да? Я не ўпэўнены, я дрэнны пакуль разумею Zig, я яшчэ не спрабаваў, але, кажуць, там сінтекс больш прыемны за Rust. Ну, я крыху глядзеў, ён просто, по-моему, не настолькі дурыць галаву, я не ведаю. На самой справе некаторыя канструкцыі... Ну, некаторыя канструкцыі в Расце просто на самой справе выглядаюць вельмі замрачна. Я там неяк бачу, типу, бокс, арк, там, RC, async, это все оборачивает твой какой-то объект, які таксама дженерик и так далей. Ну, типу, и страшно.
Магчыма, это прыклад кепскага просто коду, але whatever. Ну, Зік увогуле ён даволі-такі хутка працуе, на ім прыемна пісаць, і ён garbage collector, здаецца, так? Не. Ён на самой справе як Rust у шмат чым. Ён таксама такі нізкаўзроўневы і так далей, але ён на этапе кампіляцыі не настолькі моцна забірае у цябе вольнасць, свабоду, але і таму дае менш гарантый. І, карацей, і гэта адначасова з ім працаваць, прасцей, але, па ідзеі, я так разумею, нейкіх памылак зарабіць у ім таксама прасцей, чым у Расце. То бок, гэта яшчэ адна спроба палепшыць C. Кшталту. Больш за тое, Зік прям з коробкі кампіліруе C па-свойму. Со сваімі тулінгам і так далей, і прям кажу, што, што магчыма, Zig — это найлепшы кампілятор C. Цікава. Ну, это тое, што я паспеў прачытаць у інтэрнэтах, сам не спрабаваў, да і пра C я не так шмат ведаю. Ну, трэба будзе пачытаць пра Zig і павучыць C. Так, давай пра госці. Ты усталяваў, ты паспрабаваў, бо я толькі усталяваў. Запусціў один раз і ўсё. Ну, я стал тут 3 раза запустил. Разные конфиги потыкал. Ну, на самой справе что? У меня аж основной эмулятор терминала — это Kitty. По-перше, бо ён называецца Kitty. Тут ужо, мне здаецца, він-він. Па-другое, ён сапраўды таксама хуткі, ён у свае часы пазіцыянаваўся, напэўна, як самы хуткі, там, GPU, хардвер, выкарыстоўваецца для рэндэрынгу і так далей. І, карацей, да, ён мне спадабаўся, калі я першы раз паспрабаваў, прям ён быў у нейкім сэнсе тады крыху нават наварочаны, ён мог, напрыклад, выводзіць выявы прямо ў тэрмінал, напрыклад, такой вау-вау-вау эфект рабіла у свой час. Ну, і здаецца, ён быў ці першы, ці адзін з першых, хто вось гэта ўсё пачаў рабіць. І, ну, шчыра буду, ён даволі клёвы для мяне, мне ён падабаецца. І паставіў я госці, які абяцае быць яшчэ лепшым за Kitty. Ён на самой справе, трэба значыць, у яго вельмі разумныя дэфолты. Нават калі штосьці неразумнае, то даволі проста памяняць, хаця дакументацыя мне не вельмі спадабалася. Агулам, змяніць наладкі, канфіг, сам канфіг-файл даволі проста. І я, вельмі хуценька прыбраў гэты кашны бордер на Linux, я зрабіў ему норд-тэму, як я люблю. Гэтых далей. Ён крыху адрозніваецца па рэндэрынгу ад Kitty. Штосьці там крыху інакш выглядае, нягледзячы на тое, што я паставіў той же шрифт, той же памер, гэтых далей. Быццам бы ён там адзін радочак у меня не утилізуе, это не так страшна, але просто як факт. І крыху інакш працуюць колеры. Ну, такі же колеры, але крыху іншыя чамусьці. Вось. Яно мне адразу падалося такім больш свежым, але, па-мойму, я паспеў пабачыць парачку артефактаў рэндэрынгу і вярнуўся на свой Kitty і больш не спрабаваў. Вось моя кароткая гісторыя госці. Мне больш прасцей усё было, я такі запусціў, паглядзеў настройкі, і я таксама калісьці карыстаўся Kitty, але я яго закінуў. У меня была праблема з италик-шрифтами. Kitty их не умеет добра маляваць. Я такі пагляджу-ка я, што там пішуць распрацоўшчыкі. Напэўна ж баг павінен быць на GitHub. Баг такі ёсць, але распрацоўшчык сказаў, это шрифты крывыя, ідзіце ў дупу. Нічога мяняць не буду. Я подумаў, ну, з такімі адносінамі пашукаю нешта іншае. А ў яго, мне здаецца, было щось такое на тэму гэтых нерд-фантоў. Ты ж ведаеш, напэўна, пра іх штосьці? Ну, я карыстаюся. Ну вось, і штосьці там, ён не прызнае вось твой, умоўна, звычайны шрифт, які прапорчаны нерд-сімваламі гэтымі. Ён кажа, што это неправільнае выкарыстоўванне, бярыце свой арыгінальны шрифт і дадавайце яшчэ ў сістэму асобна нерд-шрифт, і карыстайцеся так і правільна наладжваеце. І калі в Linux патчаны насамрэч працуе, то в Маке, по-моему, былі нейкія нюансы. Калі я не памыляюся, щось такое у меня было. Ці залежала там ад Wayland TXO, ці яшчэ штосьці. Я, шчыра, я не помню, што было, але дзесьці, не прымалася такая канфігурацыя і чамусьці
яна была крывой. Можа з Віталікам тое ж самае. Ну вось нешта гэты распрацоўшчык мантейнеры гэта Кіці вось кажа у спецыфікацыі написано так, павінна быць так, у вас нешта не так, все, нічога мяняць не буду, мяняйце свае шрифты. А там жадаючых, якія просяць дабавіць гэта як фічу, напэўна, ну ўсё адно. Вось Гастерме, што мне спадабалася, два моменты. Па-першае, гэта тэма цёмная светлая. Там можна наладзіць, чтобы оно менялось разом з сістэмай. То есть светлая тэма там одна, не колеры прынимаюцца, цёмныя іншыя. І другое, там са шрифтамі, па-першае, працуюць усе італікі, ўсё добра, а па-другое, там ставіцца бэкап шрифт. Не помню, у Кісі ёсць такое альбо не, што калі там нейкі сімвол не знаходзіць у твоім першым шрифце, яно ідзе ў другі, потом у трэці, у чацвёрты. І можна замест нертфона выкарыстоўваць толькі сімвалы адтуль дадатковыя, а шрифт звычайна выкарыстоўваць. Таму там усё так, ну, у мяне добра працуе. У госці я не знайшоў гэтых двух функцый. Гэта шрифты, здаецца, там можна толькі адзін выставіць. Здаецца, там не было такого, да. Не ўпэўнены, як гэта будзе працаваць, трэба наладзіць, паглядзець. І другое, гэта цёмная светлая тэма. Здаецца, там толькі адну можна выставіць у наладах, і ўсё, пакуль што. І калі хочаш змяніць, трэба мяняць тэму ў наладах. Вось. Але ж тэоретычна это таксама аўтаматызуецца. Нейкі врапер можна на SH на башы напісаць, які, умоўна, хутчэй за ўсё в гноме, то ж нейкай пераменнай зроблена. Ты ж гномом карыстаешся, так? В гноме то ж нейкай пераменнай зроблена, якая зараз тэма, типа, светлая ці цёмная. І вось які перед запускам тэрмінала будзе мяняць канфіг, або нават релоудзіць. Знаешь, что я тебе скажу? Я зараз отчинил документацию, и там написано, что можно разные темы на темное светлое поставить. А ну, бачите. Здаецца, можна яшчэ раз паспрабаваць. Усё ж таки ён толькі з'явіўся, і я так разумею, ідзе актыўная распрацоўка, і тым больш з'явіўся ў публічным доступе, а значыць з'явіліся фідбэкі на прадукт. Так, трэба будзе яшчэ раз паспрабаваць. Слухай, я паглядзеў блогераў розных пра госці, і я так разумеў, галоўны плюс гэтага тэрмінала, ён добра выглядае на маках. Ён выглядае там натыўна. Бо я так разумею, гэты сусвет, што на маках зараз усе карыстаюцца iTerm 2, а іншыя тэрміналы там неяк не вельмі. Ну, я ўсё роўна карыстаўся Кіці на макі, калі працаваў. Там, напэўна, рамкі, нешта з рамкамі, можа і рэндеры нейкія. Ну, яны, типу, да, яны хваляць, типу, што ён... Кіці тупо адсутнічая рамка, таму няма рамкі, няма праблем. А госці абяцае, што ён убудоўваецца ў твою аперацыйную сістэму, як маем. Ну і вядома, калі яны выпусцяць пад вінду, але ў іх это пакуль нават не пачата, я так мяркую, што яны типу фреймворк вінды ў гэтым сэнсе будуць выкарыстоўваць па рамкам і гэтак далей. А на Linux у госці якая рамка? ГТК-шная, ты казаў, так? ГТК-шная была, да. Ну, па змушанню. Вось на самой справе гэта мінус, бо у меня тайлінгавы VM, у іх увогуле няма ні ў якіх окон рамак. А тут он бац і вылез за рамкай. Типу, пытанне адкуль. Мне першым дзелам быў пошукавы запыт, это як яе выключыць к херам. Ладно, я спачатку яшчэ паглядзеў, што ў гэтую рамку вынесена, нічога патрэбнага не пабачыў і пайшоў шукаць, як выключыць. Гэтыя рамкі, гэта насамрэч цікавая штука такая на Linux. Я вось Term кавыраўся, там ёсць некалькі багаў, я там разбіраюся з імі. Ён можа маляваць кліенцкую рамку, такая даволі-такі не вельмі прыгожая, але ўсё гэта адбываецца уласным кодам. То есть там Term вымалююся эти кнопки, обрабатывая натиски и іншае. Я мяркую, што просто калі ты на Wayland, у тебя варианты няма, тебе трэба малюваць самому рамку. Так, Wayland, ён не падтрымлівае сервер рендеринг. Бо яго там няма па дызайну, бо ну, это адна з фіч, якая робіць складаным іксы, і з якой команда Wayland і баролася. X11 гэта рабіў, так? Ну так.
Але я час ад часу запускаю гэты космік DE, калі памятаеш. Это System 76. Так. 76. У них там альфа 5 выйшла некалькі дней таму, здаецца. І, здаецца, яны малююць, у них ёсць сервер-сайт фрейм для праграм. То есть яны малююць сваю рамку. Ну, я так розумію, що у Wayland просто, звичайно, рамки малює все ж таки, так би мовити, этот дисплей-менеджер. Ну, ён адказний, типу, з ексами там криху інакш працює праз клієнт-серверну архітектуру, там, типу, залежить. Там, короче, я не вдаваўся ў гэтай дэталі. Калісьці я чытаў пра гэта крыху падрабязней, але ўжо зараз я не згадаю цалкам. Але тое, што в іксах типу рабілася аднім спосабам, у Waylandзе робіцца кардынальна іншым, і это, да, это выклікае ўсё ж такі у кампатибіліці нейкага стафа даволі шмат пытанняў і неадпаведнасці працы ў залежнасці ад таго, дзе. Ну, вось атрымліваецца на гноме, а оно не малюе, а косміку малюе. Што там ты карыстаеш? Hyperland. Там увогуле іх няма. Бо это талінгавыя, у талінгавых менеджерах звычайна загаловак просто адсутнічае. Нормально. Ну, вось госці намагаецца рабіць ўсё прыгожа, каб ты запусціў, і твой першы экспірыенс быў такі прыемны даволі-такі. Ну, натіўным, напэўна, будзе правільна сказаць. Ну так, вось паглядзеў частку падкасту, куды хадзіў распрацоўшчык, і ён вось галоўнае слово яго было, што ён будаваў госці, каб быў націўны тэрмінал. Усе астатнія выглядаюць неяк трохі інародна. Таму ён толькі рэлізнуўся, выглядае даволі-такі добра на першых парах. Там пакуль няма легаси кода, таму магчыма атрымаецца зрабіць нешта прыемнае, сучаснае. Але ж яны яшчэ хвастаюцца тым, як хутка ў іх працуе кат на вялікім тэксце, а значыць рэндеринг шрифтоў. Я вось не ведаю. Мне здаецца, хуткасць тэрміналу яна прыкладна аднолькавая паўсюль. Што там трэба? Гэта ж не гульні запускаць, не факторы. Там сур'ёзныя такія гонкі на пару мілісекунд, это факт, это ёсць, але ці на пару наносекунд. Але агулам, да, конечно, пакуль ты не адчуваеш нейкага інпут-лага, то можа і не трэба ставіць это, типу, як асноўнай мэтай. Мне здаецца, гэта такая, пагоня за лічбамі нейкімі для ўласнага задавальнення. Ну, хапае ж людзей, якія любяць памерацца, да, лічбамі. Галоўнае, каб было прыгожа. Ну так, калі ты працуеш у NVIME і, а значыць, праводзіш у акне тэрмінала шмат часу, то хацелася б, каб гэта было яшчэ і прыгожа, згодны. І, напэўна, іх павінна быць ужо даволі шмат тэм. Ну-ка, а дзе у них тэмы храняцца? Ты не ведаеш у дакументах? Што, прабач, не зразумеў. У них павінна быць убудаваныя тэмы нейкія. Да, ты просто, типа, команд-лайн у госці перадаеш параметр плюс ліст тэмас. І твоя ўжо ёсць, так? Норд. Да, і там прычым 3 варыяцыі норда ёсць. Я пагляджу сваю. Катапучин, по-моему, дакладна ёсць. Это не, я уже забуся, может, это не твой, да? У мяне Канагава. Да. Ёсць, але яны ўсе цёмныя, здаецца. Ну ладно. На гэтым у нас на сёння ўсё. Больш нам не накапілася, што абмеркаваць. Мы нешта падумвалі там пра CS празмаўляць, але ні мяне, ні Сашу нічога асабліва не зачапіла, таму неяк без гэтага. Ну да, пра гэтыя тэмы, магчыма, пісалі іншыя блогеры пра жалеза, якія больш глядзяць. Там было некалькі ноутбукаў, але, здаецца, нейкіх інавацый. Здаецца, рэліз свіча другога больш цікавы за ўсё CS, што адбылося там. Згодны. І вось у якасці жалезячных навінаў вам пра фреймворк лэптоп распавялі замест CS. Дарэчы, калі хто будзе пісаць каментарый, можете накідваць тэмы, што паговорыць больш. Навіны праграмавання, больш жалеза, больш каля айцішнага сусвету. Здаецца, праграмавання мы яшчэ не чапалі. Можна будзе нейкія тэмы паглядзець і ты жа Go або Rust абмеркаваць. Зусім гікаўска, каб было, каб ніхто не зразумеў, пра што мы кажам. Ну і так бывала, скардзіліся. Кайф. Рабяткі з першага гікаўскага нічога, кажаць, не разумеюць. Так ім і трэба. Хай ведаюць нашых. Anyway, у любым выпадку, дзякуй, што праслухалі гэты выпуск. Да наступных
До наступного випуску, не ведаю. Мені так, насамрэч, запала камбегаўская яшчэ пачуемся, што мне так бы хацелось бы ее в подкасте выкарыстоўваць вось шчыра. Але нельга. Ну, в сэнсе, не тое, каб нельга, не тое, што ён сам забараніў, але яно гучыць просто. Так смачна гучыць, мне падабаецца. Яшчэ пачуемся. Ну, добра, всім пока. Всім пакуль. До сустрэч. До наступных сустрэч.